Найвялікшыя траты па працэнтах да насельніцтва менавіта Беларусь панесла, ніякіх іншых краінаў няма, мы тут на першым месцы. Вось я памятаю, калісьці гаварыў такі Эммануил Йофе, наш гісторык беларускі, который, акадэмічны гісторык, в акадэміі навук працаваў, такой даволі падрабязны, на свабодзе інтэрв'ю з ім рабіў. Ён, яшчэ змагался за гэту лічбу, все смяяліся ж, там Лукашенко прыцягнуў, там быў кожны чацвёрты, стал кожны трэці. Но гэта ж, ён не з галавы, рэдкі выпадак, не з галавы взял. Тут якраз акадэмічныя гісторыкі настойвалі, што вось страты Беларусі 3 мільёна. Там все лічылі, і, значыць, перш за ўсё, самая большая это лічба страты мірных жыхароў Беларусі, вось, ад акупацыі. Другое, это страты беларусаў, якія загінулі на вайне. І вот тут чамусьці улічваецца, вот ёсць спрэчнае, это военно-палонныя савецкія, которые загінулі на тэрыторыі Беларусі. Іх 800 тысяч, з іх нібыта каля 300 тысяч беларусаў. Гэта таксама улічваецца, безумоўна, еврейскае насельніцтва Беларусі, это каля 800 тысяч. Еще можно улічваць приблизно 1050 евреев, которые были извезены в белорусские концлагеры з Европы. Все-таки это не параўнальна с самими белорусскими евреями. И нават, калі лічыць страты сярод партызан и сярод коллаборационистов, она невеликая, там 1050 паводле Йофе, то вот в целом атрымліваецца 3 мільёна.